Привітання! З вами канал «Свобода Преміум». Я Юрий Дракохруст. Тема сьогоднішнього випуску – «Білорусь-Захад. Виніки 2023 году». Сьогодні з нами наша гостя – політичний аналітик Катерина Глот. Катерина, привітання! Вітаю, Юре. Катерина, ось спіс основних подій 23-го року у стосунках Білорусі і країнів Заходу. Гэта нові санкції Євразв'язу і США, гэта спрэчкі у Євразв'язі про санкції адносно калійных угнаєнняў, гэта абвастрэнне міграційного кризису, візити міністра замежних справ Вугорщини, ну і довірчі листи від вугорського амбасадора. Гэта відсутність прогресу у питанні політв'язнів, гэта паўзучае признання демократичних сіл, принамсі об'єднаного переходного кабінету з боку західних країн. І нарешті європейський вибір, декларований демократичними силами Білорусі. Ось як би спіс основних подій. Давайте пойдемо по пунктах, по самих якби вузлових питаннях. Перше – гэта санкції. Ці працюють санкції і в якому сенсі працюють, в якому, може, не працюють? Ну, питання санкцій – гэта настільки велике на сьогоднішній день питання, яке аналізується з самих різних боків. І, по-перше, звісно, ну, що значить, яны працюють? Ці под гэтым питанням ми розуміємо, ці відбувається у Заходу оказывать тиск на режим Лукашенко. Ну, напевно, працую, может, тогда только на 10-20, на 30 отсотков. А когда мы будем разглядать эффект санкций на той эффект, який это оказывает на экономику Беларуси, то, конечно, працую. Мы ведаем, например, что гандель Беларуси с Евразвязом снизился амаль что на 70 отсотков. И Россия смогла на себе, покольки вот такая великая страна, взять 10-60% этого гандлю, который был с Евразвязом. Мы ведаем так само, что не идут угноения калийные праз литовские порты, а они идут праз чыгунку у Китая, Индию, и так само праз российские порты, что больше значно дорожейшие для Беларуси. Працуе. Мы ведаем так само, что не приезжают белорусские чиновники у Евразвяз, и как ранее они не могут закупаться там у Вильнице, например, у Варшаве. Не у все, конечно, это и листы кожаные, с кожными санкциями, с кожным пакетом. Знову-таки удокладняются новые люди, новые судьи, новые investigators, следователи там заявляются. Але ці гэта аказала нейкі ціск сёння на рэжым Лукашэнкі, напэўна, як я сказала, вельмі маленькі ціск. Маленькі, таму што ўсё ж такі, канешне, для гандлю Беларусі гэта не лепшая, не лепшыя умовы. Прыходзіцца больш ездзіць у Афрыку, іскаць новыя шляхі, але, канешне, Афрыка далёка, таму з лагістыкай вельмі цяжка знайсці тыя магчымасці, якія былі ў Евразвязі. Ну і так само гэта адбываецца на эканоміцы. Може, сёння гэты макраэканамічны эфект, ён не такі заўважны, таму што ну, эканамісты знойдуць тут шэраг прычынаў, гэта і пандэміі, паляпшэнні сітуацыі пасля пандэміі, і тое, што вайна ў Расіі, так само гэта дае Беларусі больш магчымасцяў. Але мы бачым, што інфляцыя ідзе, мы бачым так само, што вось гэты эфект, які быў пасля пандэміі, калі рос ВДП, ён ужо зніжаецца. Ну, але ўсе кажуць, што санкцыі – гэта акумулятыўны эфект, таму трэба будзе чакаць, ну, напэўна, яшчэ 5 гадоў, ну, некалькі гадоў, каб ўсё ж такі можна было, быў такі вялікі макраэканамічны эфект. Плюс, канешне, што зразумеў Захад, гэта калі ёсць такая краіна, як Расія побач,
довольно просто обходить санкции нават самым прямым способом. Вот это то, что я сказала, что значная частка гандлю с Евросоюзом, она была перенесена на Россию. Ну и опошний момент я бы хотела додать, что это и для Захода так само сегодня вельми новое питание и новый институт обходу санкций. Так само на Заходе зрозумели, что то, что робил Иран, например, сегодня робить Россия, что санкции, яны вось, Захад их принял, и это не значит, что Россия и Беларусь будет просто с этим новым режимом жить. А яны будут шукать постоянно новые шляхи для того, как эти санкции обходить. Ці это будет гандлёвые санкции, ці это будет санкции больше финансовые. И тому сегодня и у Америки, ну, их уже был этот институт нагляду за санкциями, а сегодня створены специальные рапорторы у Евразвязу, які так само доглядая, у яго есть несколько человек, якія отсочваюць эти спробы обходить санкцию. Але на все на это треба час и треба постоянно этим займаться. Так что вось, калі мы усе гэтыя лічнікі, калі мы усе гэтыя прычыны разом складем, то вось эфекта такого, якога усе мы думали, что якія зможа адбыцца з Беларусі, ён не адбываецца. Але Катерина, я вас перепиню. А чамусьці вы не говорите про базовый момент? Санкции вводились не для того, как, что называется, причинить боль Александру Рыгоровичу и экономике, белорусской. И они вводились для того, как изменить поводины белорусского режима. Вот в этом смысле что? Ну, это то и самое, коли мы, коли некий боль на режим, ці, там, на Лукашенко отбывается, тогда сподяются, что режим изменит свои соотносины. Як я сказала, что у гэтым вельми, ну, амаль что мы не бачим ніяких учинков, ніяких зменов. Але знов-таки это тому, что на сегодняшний день есть Россия, якая его подтримливает. И есть война, якую Россия ведет. Россия вельми богатая країна, то тому и є шмат инструментов, якими она может подтримливать Беларусь. Так что санкции протягиваются, бо іншага у Захада інших инструментов нема. Коли Захад не будет приводить свою армию и свою международную полицию в Беларусь, а это, ну, я кажу ось так, теоретично, таких шляхов нема. Інших шляхов, скажем так, покарать режим Лукашенко, ці вот зробіць, а не як поуплывать на относіна, у Захада нема. Захад еще може подтримливать громадянскую супольність и оппозицию Беларуси с тем, как яны спробовали политично просовывать свою моц. Вот это Захад так само робить. Санкции, подтримка громадянской супольності и все остальное вот только, ну, уварвання у іншую країну. Что... Дипломаты, она тут выкресливается просто. Yeah? Дипломаты, яна есть некие, так сказать, бэкдорс, новость о, так скажем, черные ходы, не публичные перамовы, яны идут, але Захад на сегодня не может ничего пропоновать Лукашенко того, как вось, но Лукашенко сказал, что так, добро, я это возьму и там отпущу, вызволю несколько политичных prisoners, політичних в'язнів. Так. На сьогодні у Заходу нема такого, ніякого інструменту. Знов-таки, до війни з Росією, коли все ж таки Лукашенко ще спробував вибудовувати свої відносини з Заходом, коли він боявся, що Росія зможе захопити Білорусь, що буде наступне Крим, тоді були ці можливості. На сьогодні у Заходу дипломатично Захід нічого не може пропонувати того, щоб, ну, ось Лукашенко відпустив ніяких політичних в'язнів. Ну і Захід працює іншими способами. Це не тільки дипломати, а це ті рішення, які приймаються на узровні Євразв'язу, яны прописані. Наприклад, коли гэта Євразв'яз, гэта ті рішення, які були у 2020 році, у кастрычніку, є спеціальні рішення, у яких докладно сказано,
диалог с громадянской супольностью, остановка репрессий и новые выборы. И вот, коли эти пункты будут отбываться, тогда Запад будет нечто менять. Коли не, то не. Ну, у Америки, у них свои решения. Коли б сегодня Светлана Тихановская сказала, что так, треба вот некие перемовы, давайте будем признавать Лукашенко, давайте вот будем лечить его легитимным президентом, я отмовляюсь от своей роли, ну, конечно, Запад до ее бы прислуховывался. Але думаете? Думаю, что да. Думаю, что да, она имеет уплыв на Западе, да ее прислуховываются постоянно. То, что она каже, вот, например, сегодня, ну, мы будем про это казать, про евроатлантичную интеграцию Беларуси, а сегодня Беларусь так само у повестки дня. Але менавіта, ну, Евразвязь — это 27 країн, и они не принимают решения самостоятельно. Решение не у Брюсселе отбывается. Мы бачим это то же самое, вот, что будет сегодня с Украиной, ці почнется с ней, почнутся с ее перемовы, бо в Угорщина их блокует. Коли только один, одна держава, якая з'являється чальцом Євразв'язи, заблокує, тоді, звісно, гэтага не буде. І сьогодні ми бачимо, що є такі ось гульці, як в Угорщина, і, напевно, вони б так само спробували заблокувати ті пропанови, які Тихановська би пропановувала, але б, да, її б, безумовно, прослуховували. Катерина, а от я якраз про этот європейський вибір, я хочу нагадати, що це якби свіжа ідея, нова ідея. Ранее Тихановская ничего такого не казала. Ну, принамсі, по час выборов она докладно этого не казала. Там ей мудрого Путина часом поминают. Але, ну, вот зараз обвещено, что Беларусь пойдет в Европу, что это один альтернатива русскому свету. Але вот я читаю, ну, драфт я бачу, резолюцию вы, видать, так само бачили, вот саммиту Евразвязу. Там Беларусь повинна вернуть детей, скраденных в Украине, Беларусь не повинна подтримливать военную машину России. Ну, это не до Тихановской питание. Это не европейская перспектива Беларуси. Так вот этот, вот этот заклик Тихановской, эта декларация, стейтмент Тихановской, и она как-то реально, в реальных решениях Заходу, как бы восприняли ее, как выбор Беларуси? Ну, реальные решения воспринимаются у тем, что это решение, ну, по-перше, это его саправды разглядают как решение, скажем так, коли не большей частки белорусского громадства, то значной частки белорусского громадства. Воспринимается у тем, что отрозниваются громадство Беларуси от, скажем так, громадства России. И разумеют, что Беларусь — это иншая краина, и громадская думка иншая, и люди хочут в значных частках, как я сказала, коли не большесть, хочут добрых относин с Евразвязом. Это вельми добро воспринимают сегодня у Евразвязи. И коли б Тихановская этих кроков не робила, я думаю, что такого воспринимания на узроне Евразвязу не было. Бо, конечно, глядят, что там люди не протестуют, Лукашенко проводит заходнюю, замежную политику, такую, как и Россия, и что ведая, что хочет народ Беларуси, никто не ведая. А коли Тихановская про это заявляя, это воспринимается и про Беларусь не забывается. Другий момент на конт конкретных рашэнняў вы запытали. Другий момент – это, конечно, падтрымка грамадзянскай супольнасці Беларусі. Так, напрыклад, напэўна, падтрымка не ўнутры Беларусі, бо ўнутры, конечно, есть офис Еврокомиссии, они проводят совсем невеликие проекты, насколько я разумею, то, что они кажут, что вот навод то, что, ну, зразумело, то, что было там про просовывание там белорусских, европейских каштовностей, там некие, скажем, гутерки у школах, на сегодня это все немахчимо. Тому подтримка громадянской супольности – это за межой. Это, не, конечно, не сам народ Беларуси. Але, например, вот то, что было на вот совсем недавно, те гроши, которые были выделены на поддержку белорусской культуры, белорусских каштовностях, белорусской истории,
Гэта таксама вось, ну, вельмі яскравы прыклад таго, што Еўразвяз разумее, што гэта Беларусь, беларуская культура, гэта частка Еўропы. І калі гэта ўсё знішчаецца ўнутры Беларусі, ёсць людзі, ёсць праекты, якія гэта спрабуюць прасоўваць за мяжой. На ўсім, на любым іншым узроўні гэта, ну, прыняць рашэнні немагчыма, бо рашэнні прымаюцца Лукашэнкам. Але гэта зноў-такі вельмі сімвалічна паказвае, я спадзяюся, што людзі ў Беларусі гэта, ну, разумеюць, што калі Украіна зможа пачаць перамовы, калі Малдова гэта зможа зрабіць, то тое ж самае, калі мы сёння кажам пра Беларусь і што і Ціхановская, і грамадзянская супольнасць таксама на ў павестцы дня еўрапейскага звяза, гэта значыцца, што пры змене рэжыму, пры змене ўлады ў Беларусі ёсць то такая же магчымасць распачаць еўраінтэграцыю, што Беларусь не будзе забытай, калі будуць сапраўды будзе жаданне ў першую чаргу ад большасці народа Беларусі і ад новага ўраду, таму Беларусь таксама можа крочыць па гэтым шляху, але, канешне, гэта не пытанне сённяшняга дня. Казарына, а вот яшчэ адна тэндэнцыя, ці ёсць эта тэндэнцыя, давайте абмяркуем. Так бы мовіць, паўзучае, by default, па змаўчанне, ну, некі вот працэс такого двухсэнсоўнага, але прызнання дэмакратычных сілаў як легітымнага суб'екту. Это вот прадстаўніцтва ва Фляндрыі, это вот кансультатыўная рада ці камітэт, ці камісія, дзе з аднаго боку сядзіць Ціхановская, з другога боку сядзіць спадар Бурэль, і яны як бы ведуць перамовы, ну, на роўных, не на роўных, но як з прадстаўніцай Беларусі з ёй размаўляюць. Вот стратэгічны дыялог ЗША, всюду гаворыць, это беспрэцэдэнтна. У ЗША ёсць з 50 краінамі стратэгічны дыялог, але з урадамі, а тут першыню не ўрад. Ці ўрад? Ці ўсё ж такі фактычна адбываецца прызнанне, што такі да, аб'яднаны пераходны кабінет, гэта ўрад выгнання, як Ціхановская напісала ў Вашынгтон-Пост, а Ціхановская прэзідэнт-элект. А Лукашенко просто мужик какой-то с Беларуси, так сказать, ходит там по Беларуси. Так, ці не? Вельмі блізка да рэальнасці, так як вы апісалі, я думаю, што напрамую называецца Ціхановскай прэзідэнтам электам і урадам у выгнанні не будуць, таму што ёсць прыклад Венесуэлы, калі гэта не спрацавала. Але прызнанне, мне падаецца, яно было спачатку адразу пасля выбараў, калі бачылі, як прагаласавалі беларусы, калі было бачна, што і потым, калі альтэрнатыўнае галасаванне паказала, што, напэўна, так, больш за 50% ўсё ж такі прагаласавала за Ціхановскую, і яна, можа, нават выйграла бы ў першым туры. Я думаю, што вось сімвалічнае прызнанне адбылося тады яшчэ. Канешне, выбудоўванне вось гэтых інстытуцыяў, яно займае час. І таму гэта было не адразу, гэта быў не першы, не другі год, а вось цяпер трэці год. Але сапраўды, тое, што існуе, і існуе стратэгічны дыялог менавіта са Светланай Ціхановскай і з грамадзянскай супольнасцю, і тое, што ёсць кансультатыўная група ў Брусэлі паміж Барэлем, так, я бы не называла гэта Ціхановскую і яе каманду урадам і прэзідэнтам электам, але яе з ёй размаўляюць менавіта як з легітымным прадстаўніком беларускага народа, з тым, хто даносіць сёння інтарэсы, пажаданні і думкі беларускага народу. Гэта не значыцца, што Захад лічыць, што Лукашэнка увогуле там проста дзядзька, як вы сказалі, які гуляе па Беларусі, ён не прымае ніякіх рашэнняў, не, усе разумеюць, што ён кіруе краінай, і ён праводзіць рэпрэсію ўсё іншую палітыку з Расіі, гэтак далей, ён кіраўнік унутры Беларусі. Але разумеюць вельмі тое, што гэта рэжым і ўлады, і ёсць людзі Беларусі. І вось якраз Захад спрабуе размаўляць з людзьмі, з беларусамі. І для них сёння вось такі праваднік, гэта толькі Ціхановская і яе каманда. Так што так, гэта вельмі важнае прызнанне, і яно зноў-такі паказвае, што хоць
Хотя на Беларусі сёння рэжым і людзі не могуць уплываць на тую палітыку, якая адбываецца. Праз Ціхановскую яны могуць усё ж такі казаць тое, што яны хочуць, і дзе яны хочуць бачыць Беларусь, што яны хочуць іншую краіну, яны хочуць іншы ўрад, яны хочуць больш еўрапейскай інтэграцыі, яны хочуць рэформы, яны хочуць быць больш еўрапейскай краінай і гэтак далей. І гэта сёння чуюць на Захадзе і праводзяць такие вот, ну, институциональные встречи менавіта с урадом Тихановской, с командой Тихановской. Катерина, вот еще один сюжет двухбаковых отношений, но вельми важный. Это миграционный кризис. И он, как мы бачим, идет хвалями. И такое отчувание, что это хвали, как бы, есть регулятор этих хвалев. 21 год – это пик, это обвал, как бы. Потом в 22-м годе, уж там тому, что Меркель потелефоновала, ти не Меркель, ти нечто иншее, ти война, ти что. Але, как бы, интенсивность этого тиску, этого наступа миграционного, истотно снизилась. Она была, ну, амаль так, ниже радаров для Захода, для соседей. 23-й год, и снова выбух, амаль поравнальный с 21-м годом. Те, правда, подрыхтавалися, там уже плот побудовали в Польше, в Литве, но тем не меньше. Натиск был вельми мощный в 23-м. Сдается, наприкінці года изнов снизился, амаль до нуля. Уже российцы стали выкористовывать эти трюки с финнами. А вот, но тем не меньше, коли брать ингро целый год, 23-й. Чому? 21-й шмат, 22-й мало, 23-й изнов шмат. Ну, гэта пытанне да Лукашэнкі, што яны гэтым спрабуюць зрабіць. Ці да палітычных аналітыкаў, вот вы, так. Ёсць. Я думаю, што гэта сёння гэта на Захадзе называюць гібрыднай вайной. Тое, што робіць рэжым Лукашэнкі сумесна там з рэжымам Расіі, тое, што робіць іншыя там рок-стейтс, такія як Іран, Паўночная Карэя і гэтак далей. І таму яны робяць тое, што вось яны, як яны могуць яшчэ перашкодзіць Захаду, як яны могуць узяць увагу Захада, перанесці вось на нейкія іншыя праблемы, а не на тыя праблемы, якія сёння вось трэба вырашаць, напрыклад, гэта матэрыяльная дапамога Украіне. Гэта таксама спосаб падзяліць грамадзянскую думку унутры Захада. Чаму яно ідзе хвалямі? Ну, па-першае, як Захад гэта разглядае як гібрыдную вайну. Тое, што робіць урад Беларусі, рэжым Беларусі сумесна ці самастойна ад расійскага ўрада, тое, што робяць іншыя рок-стейтс, такія як Іран, напрыклад. Гэта менавіта падпадае вось дэфініцыю такіх гібрыдных войнаў, гібрыдных захадаў, якія вось сапсавалі сітуацыю ў Захадзе. Ці там, напрыклад, перанеслі ўвагу Захаду з матэрыяльнай дапамогі, скажам, Украіне на вось на тое, што адбываецца на мяжы, ці, напрыклад, для таго, каб падзяліць краіны чальцы еўразвяза на тых, хто будзе падтрымліваць, на тыя, хто, напрыклад, будуць вельмі жорстка да мігрантаў ставіцца, і тыя, хто будуць больш саблюдаць правы чалавека. Чаму менавіта хвалямі? Ну, напэўна, таму, што па-першае, практычныя ёсць прычыны, што вось была першая хваля, калі не было плата, калі не было сцяны, калі краіны Польша, Літва не ведалі, як рэагаваць. Яны краіны, у якіх такой сітуацыі на мяжы з Беларусі не было. Потым яны пабачылі, што гібрыдная, што міграцыйны крызіс ужо не так працуе, вось трэба нешта іншае. Вельмі зручна вагнераўцы. Міцеж Прыгожына і вось перанесці вагнераўцаў на Беларусь. Цяпер няма вагнераўцаў, трэба нешта зноў-такі шукаць. Ёсць там нейкія кібератакі, якія адбываюцца, напэўна, іх Захад усё ж такі вельмі добра, наколькі вось я бачу з навінаў і з рэпортаў спрабуе каўнчы гэтай атакі. Таму, ну, зноў-такі, што можна яшчэ? Расія спрабуе, як вы сказалі, на мяжы з Фінляндыяй рабіць такія ж крызіс. Я думаю, што проста рэжым спрабуе
рабіць тое, што ў яго ёсць. Калі б ён мог зрабіць нешта іншае, знайці бы яшчэ нейкія вось гібрыдныя інструменты, ён бы рабіў. На сёння, напэўна, больш нічога пакуль не ён не можа зрабіць. Таму застаецца толькі вось міграцыйны крызіс, які вось, ну, наколькі эфектыўна ці адбываецца больш, ці менш дзесьці эфектыўна. З адной краінай тыя, якія падрыхтаваліся, гэта ўжо менш эфектыўна, тады можна пераносіць, напрыклад, на мяжу з Латвіяй, якая яшчэ не падрыхтавалася. І рэжым проста вось, ну, я не думаю, што гэта да нейкіх канкрэтных дзеянняў еўразвяза адносіцца. Гэта адносіцца вось увогуле да ўсёй такой тактыкі гібрыднай вайны з усім захадам у кантэксце таго таксама, што робіць вайны Расіі з Украінай, як нашкодзіць Захаду і як спрабаваць пераносіць увагу Захада на іншыя рэчы. Калі Кацярына, будуть... і давайте пра будучыню, ўсё ж такі некалькі словаў, у нас тут сканчаецца час запісу, я выбачаюсь. Вот тыя тэндэнцыі, якія былі в 23-м годзе, калі іх як бы працягнуць, экстрапаляваць на 24-й год, вот што вы бачыце? У 24-м будзе як 23-м? У плане апазіцыі і адносінаў Захаду ці ўвогуле... Адносінаў Захаду, мы з вамі пра гэта гаворым. Так, я думаю, што будуць далей развівацца адносіны паміж апазіцыі, будуць яны больш інстытуалізавацца, скажам так, што будзе з'яўляцца больш такіх вось стратэгічных пляцовак, на якіх можна будзе працаваць у першую чаргу грамадзянскай супольнасці за мяжой, канешне. Будуць, я не думаю, што Ціхановская згубіць свой уплыў. Да 25-го года адназначна яна будзе разглядацца як легітымны лідэр. Я думаю, што пасля 25-го таксама, бо проста, ну, выбары ў Беларусі не будуць, так сказаць, разглядацца як дэмакратычныя, празрыстыя і гэтак далей, таму яны не будуць. Тыя, хто пойдуць на гэтыя выбары, не будуць лічыцца прадстаўнікамі беларускай грамадзянскай супольнасці. Я думаю таксама, што больш павялічыцца, напэўна, грошы на праекты для менавіта сёння вось культура, гісторыя, увогуле беларуская ідэнтычнасць гэта прыярытэт, паколькі на Захадзе вельмі разумеюць, наколькі глыбокай ідзе сёння так званая інтэграцыя паміж Расіяй і Беларусі, наколькі металярызацыя адукацыі ў Беларусі адбываецца, таму будуць рабіць усё магчымае на то, каб захаваць беларускую культуру і ідэнтычнасць за мяжой. А што з рэжымам-то, дакладней, з той Беларусю, которая як бы внутрі Беларусі, не за мяжой? Тое, што будзе ўнутры Беларусі, я думаю, што будзе залежыць вельмі ад таго, што будзе адбывацца ва Ўкраіне. Ва Ўкраіне, на жаль, 24-й год чакаецца вельмі складанае і вельмі шмат пытанняў наконт таго, зможа ли Злучаныя Штаты працягваць падтрымку Украіны падчас вось выбарчай кампаніі. Нават калі Байден прыйдзе там праз год, таксама гэтае пытанне застаецца. Амерыка вельмі цяпер увага ўся на Інда-Пасіфік, на ціхаакіянскім прасторы, на Кітаі, і вельмі шмат размоў аб тым, што Еўропа павінна на сабе ўзяць увесь кошт узбраення ва Ўкраіне. Таму таксама вельмі важнае пытанне гэта наяўнасць зброі і менавіта вось самой амуніцыі. І на наступным годзе зноў-такі гэтага не чакаецца. Чакаецца, што толькі дзесьці ў 25-м годзе еўрапейскі ваенны комплекс вось краіны змогуць дайсці да такога ўзроўня, які сёння ёсць колькасць амуніцыі ёсць у Расіі. Тады можна чакаць нейкі прарыў. Дзякуй вялікі, Кацярына. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аналітык Кацярына Глот. А вам, шаноўныя гледачы, я нагадаю, што за тым, як будуць разгортвацца падзеі, у тым ліку і ў адносінах Беларусі з Захадам, вы і ў наступным годзе зможаце сачыць на YouTube-канале «Свабода прэміум». Са святам, з Новым годам і з калядамі!